Былога каліноўца Васіля Верамейчыка выдалі з В'етнаму ў Беларусь. Перад гэтым яму адмовілі ў знаходжанні ва ўкраіне і Літве. Як так сталася, што чалавек, які ўдзельнічаў і ў пратэстах супраць дыктатуры ў Беларусі, ваяваў за ўкраіну, не змог знайсці сабе бяспечнага прытулку і ў выніку трапіў у Беларусь, дзе яму можа пагражаць нават смяротнае пакаранне. Гэта Пік Свабоды, мяне завуць Дзмітрый Гурневіч. І мае госці Вадзім Кабанчук, прадстаўнік па абароне і нацыянальнай бяспецы аб'яднанага пераходнага кабінету, былы намеснік камандзіра палка Каліноўскага, а таксама кіраўнік фонду Байсол Андрэй Стрыжак. Вітаю вас. Добрый день. На пачатак я хацеў бы пару слоў сказаць пра Васіля Верамейчыка. У яго быў пазыўны «Пацук». Ён адслужыў у беларускім войску 7 гадоў, удзельнічаў у пратэставым руху 20-го году. Пасля пагрозы арышту эміграваў ва ўкраіну, дзе ўступіў полк Костя Каліноўска, быў намеснікам Брэста ў батальёне «Волат». Удзельнічаў у баях на поўдні і ўсходзе ўкраіны. У красавіку 22-го года быў паранены ў Мікалаеўскай вобласці падчас цяжкага баю, калі з 7 байцоў выжылі толькі двое. Яго таксама ўзнагародзілі медалём «Украіна понад усе», «Украіна перш за ўсё» Верамейчыка. Затрымалі у Хашыміне 13 лістапада. Паводле мясцовай паліцыі ў Беларусь яго экстрадавалі ўжо на наступны дзень, 14-го. Пазней стала вядома, што аперацыю арганізаваў КДБ Беларусі, выкарыстаўшы ў якасці фармальнай прычыны затрымання бойку. Я хацеў бы запытацца спачатку у вас, Вадзім, як так сталася, што ўвогуле чалавек, які ўзнагароджаны медалём за баі за ўкраіну, які быў у палку Каліноўскага, дзе вы таксама былі, не мог знайсці там прытулку па розных інфармацыях, невядома за казак пацверджана, но яму забаронены ўезд ва ўкраіну. Про то, что ему забороненный въезд в Украину, я доведался относно недавно. Я не ведал про этот факт. Я хочу сказать, что нагадать всем нашим глядачам, что Украина – это краина, яка находится в стане войны, живет в надзвичайных умовах. И, насколько я разумею, разные службы занимаются пытаниями въезду и выезду с Украины. Правда в том, что мы находимся в структуре Головного управления разведки, находились в Ветке. А заборону на въезд ставить іншое ведомство в Украине. Тому, может быть, была некая дискоординация. Я докладно не ведаю причин, по якой ему заборонили въезд в Украину. То бок вы былі ў палку Каліноўскага і вы не ведалі, што адному з вашых байцоў забаронены туды ўезд, так? Глядите, ён выехал без всяких заборон. Насколько я разумею, ён не смог праз пэўны час, калі он собрался въехать в Украину, ён не смог выехать. Его никто с Украины не депортовал, и никакой обороны при выезде с Украины ему не ставили. И он, мабуть, сам не ведал, что он находится в неких списках, что ему заборонен въезд. І да вас він не звяртаўся, так? Да мяне асабіста не. Таксама вы, магчыма, Вадзім, бачылі, там другая асоба была ў гэтым фільме на адным з прапагандысцкіх каналаў, дзе паказалі, здаецца, Максім Ралько, там на пачатку самым. Таксама прадстаўляецца гэтая асоба як баец, які ваяваў ва ўкраіне. Вы яго ведаеце? Так, ведаю, ён быў у палку. І вы не ведаеце, як ён трапіў у Беларусь, як так сталася? Не, абсолютно не ведаю. На моей памяти это ж не перший выпадок, когда просто манипулюют людьми, не ведаю там, может быть, какие маюць пэўныя психологічныя проблемы, ці, может быть, побытовые, ці семейные, тут тяжко здогадываться. Я нагадаю, хлопец, так, его дивное прозвище было такое, Тарас Аватаров. Его так само выманили белорусские спецслужбы в Беларуси, и он там отседзіў тэрмін. Ён калішні добраходнік. І яшчэ, паколькі мы хочам завяршыць украінскі блок, як бы звязаны з Васілем Верамейчыкам, таксама у сацсетках некаторыя пішуць пра тое, што яго быў канфлікт з іншымі байцамі. І менавіта гэта як бы стала прычынай, чаму яму, магчыма, там ці забаранілі ўезд, ці папрасілі пакінуць Украіну. Я не буду называць імёны, таму што я не ведаю, ці гэта пацверджаная інфармацыя. А ці вы чулі пра такі канфлікт з іншымі байцамі? Периодично возникают некие конфликты в мужском коллективе. Да, там бывали, на конт его докладного Василя Верамейчыка конфликта я не ведаю подробностей.
Но мне мало сумневно, что наши белорусские бойцы мають вплив на службы, які ставят заборону на въезд в Украину. Сёння таксама, дарэчы, полк Каліноўскага ў сваім тэлеграм-канале напісаў, што яны прапануюць унесці Васіля Верамейчыка ў абменны фонд разам з іншымі палоннымі байцамі, каб пры любой першай магчымасці абмяняць яго на палонных расійскіх вайсковаслужбоўцаў. Андрэй, зараз я хацеў пытанне да вас. Вядома, што Васіль Верамейчык звяртаўся таксама ў Байсол, і ўвогуле вельмі дзіўная справа, што яму, ў прынцыпе, Літва адмовіла у прытулку, паколькі ён нібыта уяўляў пагрозу для нацыянальнай бяспекі. Вам вядома штосьці такое, як такое магло ўвогуле стацца? На сённяшні дзень літоўская дзяржава выкарыстоўвае адзіны падыход да тых людзей, якія мелі тыя ці іншыя адносіны з беларускай дзяржавай, былі на службе альбо працавалі у установах, якія Літва лічыць беларускімі дзяржаўнымі установамі. Но фактычна гэта прыводзіць да таго, што дастаткова часта такі агульны падыход без уліку, дастатковага уліку персанальных гісторый людзей прыводзіць вось да такіх рашэнняў. Мы знаходзімся ў Літоўскай рэспубліцы Байсол, і мы спрабуем дапамагаць такім людзям, адкрываем зборы на адвакатаў, калі яны збіраюцца ў законным парадку абскардзіць такое рашэнне міграцыйных органаў Літоўскай рэспублікі. І я сам лічу, што гэтая сістэма павінна быць рэфармаваная, пераглядацца гэты падыход, але, канешне, гэта суверэннае права Літвы рабіць свае захады, каб абараняць нацыянальную бяспеку. Прытым усім мы бачым, што гэта ўжо не першы выпадак, калі чалавек, які відавочна меў патрэбу ў такой абароне, у наданні статуса уцекача альбо нейкіх іншых гуманітарных фарматах таго, каб застацца ў Літве, вось ён, на жаль, не атрымаў такой магчымасці, і гэта выклік, і гэта выразны сігнал да літоўскай дзяржавы, што з гэтым пытаннем дакладна штосьці трэба рабіць. Там, дарэчы, я бачу інтэрв'ю жонкі Васіля Верамейчыка нашай Ніве, дзе яна кажа пра тое, што фармальнай прычынай стала тое, што ён быў афіцэрам калісьці беларускай арміі, ён скончыў вайсковую акадэмію. Для Літвы гэта ўжо прычына, каб аб'яўляць чалавека пагрозай. Але больш за тое, Літва выступіла з ініцыятывай, наколькі я разумею, паправце мяне, каб яму быў забаронены ўезд на тэрыторыю Еўрапейскага звязу. Наконт гэтага пункта я не магу дакладна каментаваць, таму што я таксама ведаю пра гэтую забарону толькі з матэрыялаў медыа і з таго, што кажа сям'я. Мы самі не працавалі непасрэдна з гэтым кейсам, і дэталяў і праходжання яго менавіта гэтай працэдуры я не ведаю, але такая практыка ёсць. Часам літоўская дзяржава, яна выступае з такой ініцыятарам такіх абмежаванняў. Зноўку такі скажу, што гэта іх унутранае абсалютнае рашэнне, і яны паводле сваіх уласных унутраных стандартаў іх прымаюць. Так што тут мы, як праваабаронцы, як беларускія актывісты, маем дастаткова малы ўплыў на гэтую сітуацыю. Але яшчэ раз падкрэсліваю, што сітуацыя з Верамейчыкам гэта чарговы такі удар у звон наконт таго, што штосьці з гэтай сістэмай трэба рабіць, каб людзі, якія маюць патрэбу ў дапамозе, не траплялі пад гэты такі агульны гребень і не траплялі ў сітуацыі, в якіх яны вымушаныя рабіць рызыкоўныя нейкія ўчынкі. Вадзім, а вы як прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету і як былы пабрацім, як кажуць, Васіля Верамейчыка, вы ведалі пра сітуацыю, пра тое, што ён не можа атрымаць легалізацыю ані ў Літве, ні ў Еўрапейскім звязе, в Украіне, што ён быў вымушаны жыць у В'етнаме? Я пересекся с Василем один раз. Это была европейская краина. Конец 22 года. Мы пересеклись на одной конференции по Беларуси. И он мне ничего не казал про свои проблемы, наколькі я разумею, он тогда находился в Еврозвязе. Пасля мы з ім не общались вельмі працяглый час, и я не ведал, чим он займается, где он наогул. Позднее я уже потом убачил, что Василь входит в этот центр, який зарегистрировали хлопцы по допомозі былым добраходникам, ветеранский центр. И он позднее з'явився в координаційній раді. Вот все, что мне про его было ведомо. То бок ён, напрыклад, па дапамогу да вас, я маю на ўвазе і кабінет, і як некая супольнасць былых каліноўцаў, вы пра гэта не ведалі, што ён патрабуе такой дапамогі, так? Не, я не ведаў.
А пра сітуацыю ў В'етнаме вы таксама даведаліся учора, ці пасля арышту была нейкая сітуацыя, калі вы ўжо ведалі пра той факт? Я даведаўся недзе дня 3 тому назад про гэты факт. Здаецца, вот калі анонс этого фильма показали, пропагандыўного по БТ, і я потым там звязаўся з хлопцамі, они кажуць, там і пацука будуць справу показывать. А то, что он был во Вьетнаме, ну, мне стало зразумела, потому что он же выходил и в стримы, и общался с некими заставками такими там, не то что вьетнамские, а того региона. И он, я так разумею, особливо не ховал, что он во Вьетнаме. Угу. Андрей, скажите, ласка, ці правда, што таксама Васіль звяртаўся па дапамогу Байсол ужо пасля арышту, дакладней, ягоныя сябры звярталіся да вас, прасілі дапамагчы з адвакатам? Так, мы атрымалі інфармацыю пра затрыманне Васіля літаральна ў першы ж дзень, наколькі я разумею па той храналогіі, што была агучаная табой. І зараз сітуацыя выглядае так, што мы ад самага пачатку пачалі звязвацца з тымі людзьмі, якія могуць пракансультаваць у гэтым кірунку. Ёсць некаторыя, у тым ліку і беларускія эксперты, якія працуюць з гэтымі экстрадыцыйнымі і дэпартацыйнымі справамі. Вось, я не ўпэўнены, што я магу называць прозвішча, таму што мы не дамаўляліся про то, што я буду публічыць факт удзелу гэтага чалавека, але ўсё, што можна было зрабіць у той сітуацыі з нашага боку, мы зрабілі. Мы пракансультаваліся, мы звязалі ўсіх, каго трэба, з кім трэба, і сітуацыя не выглядала такой, як яна ў выніку стала, таму што практыка звычайна па такіх справах троху іншая. Але зараз мы ўжо ведаем, што гэта была спецаперацыя пад выцягненне чалавека з-за мяжы, і таму тут іншых варыянтаў скласціся не магло, і тое здарылася менавіта тое, што было запланавана ўладамі. Я хацеў бы тут яшчэ крыху датычна гэтай усёй сітуацыі сказаць, што мы ў чарговы раз сталі перад фактам, калі стан чалавека вельмі моцна ўплывае на тое, ці скарыстаецца ён дапамогай той ці іншай арганізацыі ці не. У прынцыпе, у гэтай усёй гісторыі у нас было дастаткова кантактаў. Я ведаю, што Васіль кантактаваў яшчэ і з іншымі арганізацыямі, якія аказваюць дапамогу, але у выніку ягонага псіхалагічнага складанага стана, можа быць, нейкіх рысаў характара, яму не ўдалося атрымаць гэтую дапамогу. І з уласнай ініцыятывы, вось ён, прынамсі, у нашым сітуацыі ён выйшаў з камунікацыі. Гэта кажа пра тое, што ў нас ёсць выклік. Людзі, якія глыбока траўмаваны, якія знаходзяцца ў посттраўматычным стрэсавым розладзе, яны маюць асаблівыя патрэбы ў дапамозе псіхалагічнай. І якім чынам данесці да іх гэтую абавязковую патрэбу, і што чалавек павінен спачатку папрацаваць з псіхолагам, каб зразумець, ці ён гатовы ўвогуле ўспрымаць нейкую дапамогу як такую. Вось гэта для нас велізарны выклік. І што з ім рабіць, мы будзем вырашаць усе тут разам. А ці праўда, што вы не запэўнілі гэтага адваката? У нас не было магчымасці. У нас не было магчымасці такой. У нашым мандаце Байсола няма магчымасці забяспечваць адвакатаў у В'етнаме, і гэта не наш мандат. Мы звязалі менавіта з кансультантамі, якія працуюць па пытаннях экстрадыцыі, дэпартацыі і высылкі. Вадзім, вось і Андрэй кажа пра тое, пра дапамогу былым каліноўцам, у тым ліку псіхалагічную. Ці ўвогуле хтосьці займаецца комплексна такой дапамогай? Вы ўзгадалі пра арганізацыю былых ветэранаў, але, наколькі я разумею, гэта яны самі арганізуюцца, каб шукаць дапамогу. А хто такімі рэчамі займаецца? В Украине есть организация, структуры специализованные, которые занимаются реабилитацией. Так, толькі яму нельга было ехаць ва Украіну, му забаронены ўезд. Ну, конкретно, коли про Василя говорка, то треба спочатку зрозуміти, де він наогул фізично жив. В Грузії, ці там, во В'єтнамі. Апошні год, наколькі зразумела, він во В'єтнамі вже знаходився, так? Ну, я не ведаю. Мне здається, во В'єтнамі тяжко казати про те, що йому ніхто допомагав би в реабілітації. Але, в принципі, такое штось існує, як ви кажете, так? Тобто, нельга сказати, що це люди кинуті, скажімо, на випробуванні льосу після того, як вони, наприклад, вже покинули зону бойових дій. Ну, конкретно в Україні є достатково шмат організацій, які працюють по гэтаму накірунку. Є навіть і білоруські організації. Реабілітаційний центр один є білоруський.
які займаються менавіта спецыялізацыя по беларускім добраахвотнікам. До речі, по нашій інформації, така ситуація, як у Верамейчыка, не тільки у яго, там ёсць і іншыя ваяри, вось такі ваяр пад пазыўным Дуб, здаецца, калі не памыляюся, таксама яму абмежаваны ўезд ва ўкраіну. Яшчэ ёсць адзін, я просто не ведаю яго пазыўнога, імя называць не хачу, ну, прынамсі, два выпадкі вядомыя. Якая можа быць прычына, што людзям, которые ваявалі за ўкраіну, адмаўляюць пазней у гэтай краіне знаходзіцца? Это до меня пытание. Так? Да, но я еще раз подкресливаю, Украина же находится в складанной ситуации, она в стане войны. И там, магчыма, отбываются некие речи, які там не узгодненные поміж службами, магчыма, яны не поспевают. Тут треба розглядати кожний випадок особно, тут нельзя всех брать в одну справу, змешивать. Ну, для меня это, конечно, такая прикрая информация, что хлопцам, які воевали за Украину, не дают магчимости заехать назад в Украину. До речі, у вас така магчимость ёсць ці не? Вы зараз не ва Украине, уже не воюете. Да, я несколько дней назад выехал с Украины, сподіваюся, заеду назад. Я хотел бы еще пытаться Андрея, а ці магчыма ў гэтай ситуации, каб быў іншы конец, каб все ж таки по-іншаму ўсё это адбылося? І што павінна было бы тады адбыцца? На жаль, гэтая сітуацыя ўжо адбылася, і адно з тых вынікаў, якія мы можам з гэтага ўсё вынесці, гэта зрабіць высновы. У першую чаргу, канешне, калі людзі, якія знаходзяцца ў зоне рызыкі, а безумоўна былыя добраахвотнікі, гэта зона рызыкі, зразумела, што беларуская ўлада за імі палюе. Як мы бачым, нават гатовы арганізоўваць вось такія спецаперацыі. Гэтыя людзі павінны вельмі уважліва глядзець на тое, дзе яны знаходзяцца, якую краіну яны абіраюць для свайго жыцця ці візіту. Зразумела, што ўсё гэта абмежавана рэальнай практыкай, калі табе паўсюль пазабаранялі ўезд, то куды ты паедзеш. І нават у такой сітуацыі ўсё роўна можна шукаць краіны, якія будуць не настолькі чырвонымі у сэнсе небяспекі, як В'етнам. На старонцы пашпарт.орг, якая створана народнымі амбасадамі і офісам Святланы Ціхановскай, ёсць спіс такіх краін, і эксперты ацэнілі большасць краін свету наконт таго, наколькі бяспечна ў іх знаходіцца. Калі ласка, глядзіце, звяртайцеся да гэтага спіса, ён актуальны і абнаўляецца, прымаючы рашэнне, куды ехаць ці не ехаць. Другое пытанне гэта тое, што мы зараз, канешне, больш будзем працаваць рэактыўна. Да нас уже звярнулася сям'я добраахвотніка з просьбай па дапамогу. Комплексна працуем з гэтым. Увесь дзень вся нашыя службы, якія датычныя да гэтай справы, яны працуюць з гэтай справай. І гэта рэакцыя. Што яшчэ трэба параіць і сказаць тым людзям, якія могуць быць мішэнню лукашыстаў, не расслабляйцеся і не думайце, што яны прабачылі ці скончылі гэты супраціў. Лукашэнку вельмі важна адлавіць гэтых людзей, то есть нас з вами, і прымусіць нас каяцца, выглядаць зламанымі і нешта падобнае. Так што будьце адказнымі за свой лёс, і зразумела, што сітуацыя складаная з беларусамі па ўсім свеце, але гэта тое жыццё, у якім мы жывем, і тая рэальнасць, якой мы працуем. Мы робім тое, што ад нас залежыць, каб палепшаць гэтую сітуацыю, але зразумела, што вельмі шмат розных фактараў, якія ўплываюць на рашэнні дзяржаваў адносна беларусаў, і яны будуць пагаршацца. Вадзім, ну, В'етнам гэта даволі бяспечная краіна, асабліва для турыстаў, хаця яна і аўтарытарная, і там кіруе камуністычная партыя. Скажыце, а на вашу думку, як не паўтарыцца іншым ваярам, беларусам, которые воевали ва Украине, зараз там по нейкіх прычынах не могуць знаходзіцца, гэту памылку не паўтарыцца. Што трэба рабіць, да каго звяртацца, бо людзей у дапамозе, у патрэбе, у прынцыпе, шмат, і мы гэта ведаем па інтэрв'ю таксама для Радыё Свабода гэтых людзей. Не заўсёды яны знаходзяць тую дапамогу, якая ім патрэбная. Ну, тут уже казалі, што трэба знаходзіцца просто в бяспечнай краіне, і явно, што не такі прыклад, як В'етнам, ён уже паказвае, што гэтыя краіны, якія маюць сяброўскія адносіны з дыктатарскім рэжымам, вельмі лёгка паміж сабой дамаўляюцца. Васіля, наколькі я разумею, этапіравалі в рэжыме спецаперацыі. Калі верыць паведамленням, свайго затрымалі 13-го, 14-го его уже выдалі Беларусі. Это ясно, для мяне зразумела, што гэта скаардынаваная спецаперацыя, хутчэй за ўсё по двухбаковаму пагадненню паміж Беларусю і В'етнамом.
моя порада не заезжать в такие краины. И для нас это зараз, это таки перший выпадок, что выдали добраахвотников. Потому что я вот 11 год живу в Украине, я еще не ведаю ни одного выпадка, чтобы некого белорусского добраахвотника некуда там этапировали, выдавали. Ну, такого просто нема. Хотя тут и улады меняются в Украине, президенты разные. Але громадство на боку белорусских добраахвотников, и не только громадство. А як вы думаеце, вось гэта гісторыя прапанова, каб яго ўнесці ў абменны фонд, яна можа паспяхова скончыцца, ці гэта хутчэй дарэмнае чаканне? Ну, я особисто лечу Василя войсковополонным, потому что он потрапил в полон до режима только в связи с тем, что он приехал на допомогу Украине и воевал за Украину. Отповедно, ему треба имкнуться додать такой статус. Час от часу з'являются кандидатуры на обмен. Тут там были и белорусы, которых брали в полон. Ну, полк Калиновского брал в полон российцев только. Белорусов брали іншие части Збройных сил Украины. Я думаю, рано или поздно может заявиться кандидатура, яку можно будет обменять на Василя. Андрей, вы таксама у Літве зараз. Скажыце, ласка, а ці літоўскія палітыкі, ці нейкія дзяржслужбоўцы, ці, магчыма, медыі ўвогуле пра гэты выпадак гавораць? Ну, па вялікім рахунку, ўсё ж такі гэта гісторыя у нейкай ступені пачалася з Літвы, калі Васіль не змог атрымаць там легалізацыю. І гэта, разумею, это сістэмна адбываецца з тысячамі людзей зараз. Калі ўжо казаць пра першую прычыну, то все-таки давайте памятаць, што забарона была ў яго на ўезд ва ўкраіну все-таки першая, гэта калі пра храналогію. Але добра, я адкажу на пытанне па сутнасці. Сённяшні дзень у нас дастаткова неблагапрыятны для таго, каб рабіць нейкія змены, таму што тыя людзі, якія былі ўладай, яны ўжо фактычна не ўлада, яны адыходзяць ад спраў, і прымаць рашэнні яны не могуць настолькі стратэгічных і не будуць, а тыя, якія будуць уладай, яны яшчэ не ўступілі ў пасаду. І таму ёсць вось такі пэўны люфт нейкіх стратэгічных рашэнняў. Это першы момант. Другі момант, я ўсё-таки спадзяюся на тое, што гэтая сітуацыя это такі голасны набат пра праблему, якая павінна вырашацца нейкім іншым статусам, нейкім іншым станам і чынам. Таму што я разумею і вельмі добра адчуваю гэты выклік нацыянальнай бяспецы Літвы тут, знаходзячыся у Вільні, якая ўсяго 30 кіламетрах ад мяжы, дзе стаяць беларускія войскі, якія пад кіраўніцтвам Лукашэнкі могуць выконваць розныя загады, плюс там і расійскія ёсць агентуры і ўсё астатняе. Тое ж самае і ў самой Літве вельмі напружаная сітуацыя менавіта з нацбяспекай. Але улічваючы сітуацыю, трэба ўсё-таки прымаць нейкія іншыя рашэння. Калі казаць на тое, ці была нейкая рэакцыя ад публічных асобаў, вось мы зараз па стане на 16:02 па літоўскім часе, па віленскім часе, я не бачыў ні публікацый, ні допісаў у Фейсбуку, ні ў Твітары ад літоўскіх палітыкаў, але безумоўна яны будуць, просто тут павінны прайсці час, праз тое, што ў любым выпадку літоўская сітуацыя таксама паўплывала на тое, што адбылося з Васілём. І я спадзяюся, што гэтыя ўсе падзеі, якія зараз адбываюцца, яны ўсё-таки змогуць неяк змяніць сітуацыю для беларусаў у Літве, і літоўская ўлада ўсё-таки пераглядзіць свой падыход да таго, як трактаваць беларусаў і якія можна прымаць крытэрыі і стандарты ў сітуацыях падобных Васілёвым. Вадим, днямі якраз мінула 1000 дзён паўнамаштабнага ўварвання расійскага ва ўкраіну. І скажыце, ласка, ці за гэты час сітуацыя з людзьмі, беларусамі, якія ваявалі за ўкраіну, яна палепшылася, бо там было вельмі шмат абмежаванняў. Зразумела, як вы самі сказалі, гэта звязана з тым, што Украіна знаходзіцца ў стане вайны, яна мусіць абараняцца, бо пагрозы могуць быць з кожнага боку. Але з іншага боку, гэтыя людзі таксама ахвяруюць сваё жыццё ў Украіне, і вельмі часта у іх проста з'яўляюцца такія фармальнасці, якія не дазваляюць там жыць. Так, ситуация покрыху полепшается. Верховная Рада приняла некалькі законов, які полегчаюць легалізацыю атрымання дакументаў украінскіх і нават грамадзянства. Таксама ёсць дазвол на то, што іназемцы могуць служыць афіцэрамі ў Збройных сілах Украіны. Вот, сярод беларускіх добраахвотнікаў дастаткова шмат афіцэраў. Но ёсць там яшчэ свае нюансы, што трэба, каб быў пацверджаны твой беларускі дыплом, твоё офіцерскае пасведчанне. З гэтым еще будзем разбірацца. Але прынаймні вайсковы час зараз афіцэраў могуць прызначаць
и без всяких войсковых учений, и тут уже шлях для подвышения наших хлопцев отчинены. І самае апошняе пытанне, Андрэй, магчыма, Вадзім таксама. Ну вот калі чалавек апынуўся ў патрэбе, который вымушана з'ехаў з Беларусі, у адной краіне забараняюць, у іншую не пускаюць. Дзе ён павінен увогуле пачынаць шукаць дапамогу, каб не скончыць так, як скончыў зараз Васіль Верамейчык? Ну, в першую чаргу, конечно, трэба быць гатовым прымаць гэту дапамогу. Трэба быць гатовым да таго, што тыя парады і тыя рэкамендацыі, якія будуць гучаць з боку арганізацый, якія дапамагаюць, могуць не спадабацца альбо не адпавядаць таму уяўленню пра стан рэчай, якія ў чалавека ёсць. На жаль, вельмі часта ў нас бывае так, што мы хочам выдаваць жаданае за існае і не прыслухвацца да экспертнага меркавання і парадаў тых людзей, якія даўно ўжо працуюць у сферы. І у першую чаргу вельмі важна знаходзіць тыя арганізацыі, якім вы давяраеце, з якімі у вас усталяваўся нармальны кантакт. Тыя арганізацыі дастаткова вядомыя, прынамсі сярод тых людзей, якія былі рэпрэсаваны і так ці інакш былі вымушаныя пакінуць Беларусь. Можна звяртацца ў байсол, можна звяртацца да іншых структур, якія займаюцца дапамогай. Так ці інакш мы ўсё роўна все паміж сабой каардынуемся і ў сувязі. Можа быць, дзесьці лепш, дзесьці горш, але збольшага, калі нейкая гісторыя дастаткова галосная, то пра яе ведае ўсё поле і з ёй звычайна мае дачыненне шмат арганізацый. Так што я не магу сказаць, што няма ніякай дапамогі, ніхто ніяк нічога не працуе, проста павінны адбыцца гэты кантакт, павінны адбыцца гэты давер паміж людзьмі, якія звяртаюцца па дапамогу, і тымі, хто аказвае дапамогу. Мы над гэтым працуем увесь час. Вадзім, таксама вам это апошняе пытанне. А куды вы з каліноўцам звяртацца? Я ўжо называў ваяра з пазыўным «Дуб», ёсць яшчэ адзін чалавек, якімі в Украіну забаронены. Ідэнтычная сітуацыя, як з Верамейчыкам, па вялікім рахунку, атрымліваецца. Паўсюль не выкрутка. І што рабіць? Мы зараз паспрабуем высветліць, калі сапраўды ў хлопцаў ёсць забарона на ўезд у краіну, па якой прычынай накладзена эта забарона і хто ее наклаў. Я перекананы, каб Василь застаўся в Украине и не выезжал з яе, он бы до сих пор тут и знаходзіўся. И знайшоў бы магчымасць служыць ці в нашай часткі, ці в некай іншай. И то, что я могу порадзіць хлопцам, гэта просто трэба звяртацца и агучваць свои проблемы. Я думаю, талакой бы мы вырашылі и таксама праблему Василя. Потому что калі я першы раз пачуў, што ён працяглы час жыве во В'етнаме, для мяне асабіста гэта было здзіўленне, потому что Василь адукаваны хлопец, мне было незразумела, як он не разумее, што над ім сапраўдна ёсць небяспека. Дзякуй, Вадзім. Я нагадаю нашим глядачам, што сёння маімі гостьмі былі Вадзім Кабанчук, Андрэй Стрыжак. Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Свабоду прэміум». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.